У музеі под открытым небом Магілёўскага агралесатэхнічнага каледжу з'явіўся новы экспанат. Ваенна-гістарычную экспазіцыю «ДЗОТ» Другой сусветнай вайны папоўніла баявая машына «Десанта». Яе каледжу перадала Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь. Каб даставіць ваенную тэхніку з воінскай часті пад Слуцкам, майстры вытворчага навучання каледжу зрабілі спецыяльны прычэп. Па тактыка-тэхнічных характарыстыках гэта БМД адпавядае нямецкім машынам таго часу. Яе крыху дапрацуюць, перафарбуюць у нямецкі камуфляж, каб адпавядала канцэпцыі фартыфікацыйнага збудавання. Адметна, што ва ўсіх работах па афармленні дзота удзельнічаюць навучэнцы каледжу. Предела творчеству нет, особенно в этом важном деле в патриотике, потому что очень с удовольствием занимаются дети этим делом. Так? И мы думаем о немецком сбитом самолете, мы еще думаем о других видах вооружения.